Працягваем выпуск. Завершыўся двухдзённы дзелавы візіт у Гомель надзвычайнага і паўнамоцнага пасла Рэспублікі Індыя ў Рэспубліцы Беларусь Сангіты Бахадур. Яго заключнай часткай стала сустрэча ў гомельскім аддзяленні Беларускай гандлёва-прамысловай палаты. З пачатку 2019 года ўжо адбыліся тры паездкі дзелавых колаў нашай краіны ў Індыю і два візіты індыйскіх партнёраў у Гомель. Падчас іх падпісаны два мемарандумы аб супрацоўніцтве. Беларусь зацікаўлена ў развіцці адносін з індыйскімі кампаніямі ў сферы інфармацыйных тэхналогій. Пасол Індыі агучыла прапанову развіваць супрацоўніцтва з універсітэтамі нашай краіны. У ходзе дзелавой сустрэчы таксама абмяркоўваліся магчымасці сумеснай работы з Беларусьнафтай, свабоднай эканамічнай зонай Гомель-Ратон, ГДУ імя Францыска Скарыны і санаторыем «Машынабудаўнік». Сярод напрамкаў узаемадзеяння, адкрыццё ў рэгіёне індыйскіх прадпрыемстваў і развіццё турыстычных адносінаў. Сегодня уже вторая встреча. Первая встреча была в медицинском университете. У меня была возможность встретиться с индийскими студентами, с руководством университета. Студенты выглядят очень счастливыми, им нравится, как построено образование. Что касается сегодняшней встречи, она для меня оказалась очень полезной. Наша задача – это, скажем, увеличить торговый оборот. И торговая палата делает очень много для того, чтобы это сделать. И сейчас у меня есть уже идея, в каком направлении работать. Мы очень надеемся, что вот эти соглашения начнут уже работать. И то, что бизнес поехал к нам в такое короткое время, это вселяет нас надежды, что будут эффективные контакты. Они уже проговорены в ходе этих встреч, но нужно обеим сторонам время для того, чтобы они просчитали все выгодные для них моменты. У гандлёва-прамысловай палаце спадзяюцца, што кожны месяц будзе адзначаны новымі падзеямі і бізнес-кантактамі. Тым больш, што умовы для гэтага ёсць. Ужо ў маі адбудзецца маштабная эканамічная выстава «Вясна» ў Гомелі, і індыйскія калегі далі папярэднюю згоду прыняць у ёй удзел.